Лідскі гісторыка-мастацкі музей не перастае здзіўляць наведвальнікаў. Вось і пад канец 2020 года яго супрацоўнікі падрыхтавалі для іх новы праект пад назвай «Чарадзейная шкатулка». Адзін з іх, з якога пачынаюцца заданні праекта, квест-гульня для дзяцей рознага ўзросту, ад дашкалят да старшакласнікаў. Яе аб'екты знаходзяцца ў некалькіх выставачных залах. Зазірнуўшы ў якія, дзеці і падлеткі атрымліваюць інфармацыю, як святкавалі на лічэнне Новы год у розныя гістарычныя перыяды, у тым ліку і ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Спачатку яны знаёмяцца з выставай кватэры пачатку 20-го стагоддзя, гаспадар якой спецыяліст аднаго з лідскіх прадпрыемстваў, і бачаць, як рыхтавалі кватэру да свята ў тыя часы. У многіх тады была не навагодняя ёлка, а букет з лапак хвоі, упрыгожвалі іх ватай і сушкамі. Экскурсавод звяртае ўвагу на шкатулку з люстэркам. У пачатку 20-го стагоддзя гэта было модным, бо гаспадыні яшчэ клалі сюды свае ўпрыгожванні. Працягваецца квест-гульня ў белай зале. У ёй можна сфатаграфавацца ў фотазоне, паглядзець навагоднія мультфільмы 90-х гадоў, намаляваць аквагрым, ацаніць выставу шкатулак, выразаць сняжынку і падпісаць навагоднюю паштоўку, якая была жаданым падарункам яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў таму. Сёння дзеці і дарослыя пішуць толькі смс-кі, а паштоўку большасць школьнікаў бачылі толькі ў музеі. Сёлета яго супрацоўнікі далі рабятам магчымасць навучыцца іх падпісваць. Мабыць, хтосьці з дзяцей захоча сам набыць паштоўку і адправіць яе. На гэтым аб'екце квест-гульні дзеці праводзяць больш за ўсё часу, але ж менавіта тут ім больш за ўсё падабаецца. Я ўдзівіўся тому, што я ніколі не падпісваў адкрыткі, никому. Ну, а сегодня мне появилась такая возможность, то, что я подписал. Маме и папе. Наступны аб'ект квест-гульні знаходзіцца ў залі, дзе размешчана выстава «Нам 41-й не забыць, нам 45-й славіць». Тут наведвальнікаў сустракае маці партызана. На стале шкатулка, ў гады вайны ў ёй ляжалі медыкаменты. Гэта важны падарунак для партызан. Паставіла маці на столы прысмакі, але зусім не такія, да якіх прывыклі мы. У ваенныя гады гэта былі бульба, морква, буракі і цукар. Дарэчы, цукрам тады замянялі цукеркі і шакалад. Таму яго не клалі ў чай, а кусалі, каб надаўжэй расцягнуць задавальненне. Такі пачастунак музейшчыкі прапаноўваюць спрабаваць і ўдзельнікам квест-гульні. Другі напрамак праекта «Чароўная шкатулка» пачынаецца каля выставы «Навагоднія клопаты», якая прысвечана святкаванню Новага года ў 90-е гады. Чалавек у ваеннай форме прапануе уважліва разглядзець, як члены яго сям'і рыхтуюцца да свята, як упрыгожваюць ёлку, які посуд і стравы ставяць на стол, якія падарункі робяць адзін аднаму. Вядома ж, была тут і шкатулка. У ёй захоўвалі модныя на той час шакаладныя вырабы. Пасля наведвальнікі падарожнічаюць па выставе «Прырода Лідчыны». Тут ім трэба адказаць на пытанні аб прыродных зменах, якія нясе зіма. Першымі ўдзельнікамі праекта «Чарадзейная шкатулка» былі вучні першамайскай школы, і ніхто з іх не адправіўся дадому з дрэнным настроем. Наадварот, рабят перапаўнялі эмоцыі. Відзел вещі старінныя, самавары, і... Придзеш сюды яшчэ раз? Да. Мне тут все панравілось, выставка, картін там... Про партизан, про падпольщиков лідскіх. Выстава «Навагоднія клопаты» будзе пашырацца, і гэта стане асновай трэцяга напрамку праекта «Чарадзейная шкатулка». З ім можна будзе азнаёміцца ўжо ў наступным годзе. Пасля гэтай выстаўкі мы плануем такі праект пашырыць яго. Мы плануем на наступны год, як будзе азначацца юбілей суверэннай дзяржавы, адкрыць вот такую ўжо пакой, такі больш пашыраную выставу, дзе можна будзе пазнаёміцца не толькі святкаваннем Новага года, а ўвогуле і са складаным пачаткам 90-х гадоў, талонамі, з купонамі, з новымі зайчыкамі, з новымі рэфорамі, формами, ось якія правосі грашовымі ў цэлому дзяржаве. Паважаны жыхары горада, праект называецца «Чароўная шкатулка». Мы збіраем тыя фотаздымкі або тыя рэчы, якімі выкарысталіся ў 90-х гадах, якія, мабыць, вам ужо не патрэбныя. У нас ёсць такая «Чароўная шкатулка», дзе ўжо знаходзяцца фотаздымкі маіх калег. Маіх калег па школе, Краснаўскай школы, маіх музейных калег, маіх вучняў, якіх я выпускала, выпускнікоў. Па гэтаму спадзяёмся, што гэта мерапрыемства дасць магчымасць больш глыбей даведацца традыцыі навагодніх свят, а ў цэлым успомніць усе 90-х гады ў лідскім рэгіёне. Стаць удзельнікам праекта «Чарадзейная шкатулка», паўдзельнічаць у яго квест-гульні і падарожжах можна на працягу снежня і студзеня. Супрацоўнікі лідскага гісторыка-мастацкага музея гатовы знаёміцца сваёй навінкай не толькі групы, прыходзіць можна і сем'ямі.